Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маім суразмоўцам сёння стане пісьменнік, публіцыст, журналіст Сергей Дубавец. Добрый дзень, спадар Сергей. Добрый дзень. Спадар Сергей, мяне вельмі, крануў ваш допіс, які вы зрабілі ў Фейсбуку наконт адзінства нацыі і дакладней наконт таго, што мы гэта адзінства апошнім часам губляем. Але я б хацеў з самага пачатку, а яно сапраўды было? Адзінства нацыі? Безумоўна. Калі згадваць летнія стрымы з маршаў, дзе людзі проста спынялі журналісты людзей, і тыя выказваліся пра свае пачуцці, яны былі страшэнна ўсе узбуджаныя, радасныя, шчаслівыя, і журналісты задавалі гэтае пытанне: а чаму вы адчуваеце, чаму вас перапаўняе такое шчасце? І людзі казалі, што мы нарэшце адчулі сябе народам. А гэта сапраўды вельмі важна, калі чалавек жыве ў абсалютна разрозненай асяроддзі, калі ён адзін, змагаецца там з нейкімі сваімі праблемамі, нехта там з дэпрэсіямі, і тут ён выходзіць ад такіх самых сотні тысяч. І гэта неверагодна натхняе. Але тым не менш, хоць і сотні тысяч, але ж гэта не ўся нацыя вот так вот сабралася на нейкім, умоўным такім сходзе ўсёй нацыі, і так паглядзелі і сказалі: да, адзіныя. Хай сабе гэта там 200-300 тысяч, тым же самым Мінску, там ці нават болей, але ці можна казаць пра ўсю нацыю? Безумоўна, можна, таму што ёсць такі панятак маральнай большасці. І вот гэтыя людзі абсалютна маральныя, на хвалі маральнага пратэсту супраць гвалту, на хвалі любові адзін да аднога, яны адчулі, што яны маральная большасць. Ніколі не у там 10-мільённай нацыі на вуліцу не выходзіць 10 мільёнаў. А все вельмі проста, мы не можам гэтаму нічога супрацьпаставіць. Не мы, а улада, колькі яна не хоча этаму нешта супрацьпаставіць, гэтай невераемнай колькасці прыгожых твараў, разумных думак, асэнсавання ў вачах у людзей, супрацьпаставіць вот эти сагнаныя там сотні з начосамі, ад якіх паныласць у душы. Няма другога такого цэнтру ў беларускага народа, апроч вот этих маршаў летніх, якія мы пабачылі, якія з'ядналі людзей. Спадар Сергей, але вот мне падаецца, калі вот нацыя прызналася сабе ў сваім адзінстве, узрадавалася гэтаму, нейкія такія узнёслыя атрымала, і, можа быць, імпульсы для далейшага нейкага развіцця шляху, то што можа, як так атрымалася, што не прайшло і паўгады, як гэтае адзінства, як вы пішаце, раптам пачало губляцца? З'явіліся расколіны. Зразумела, што з боку рэжыму былі кінутыя ўсе сродкі, якія толькі магчыма, ад, я не ведаю, там экстрасэнсаў да зброі агнястрэльнай, да нейкай агентурнай ціхарскай работы на то, каб это все пакалоць это адзінства, бо яно супраць такога рэжыму, супраць такога ладу жыцця, супраць гвалту. І за паўгода зразумела, што яны мусілі тут дасягнуць пэўных поспехаў. Некага рэальна застрашылі, некага перанакіравалі ў іншы бок. Ды што там эта старая апозіцыя? Ды што там эта новая апозіцыя? Перасварыць, сутыкнуць лбамі. У кагосьці з людзей граюць амбіцыі, ён кажа:
сапраўды мы тут 30 гадоў стаім сцяной, а тут нейкія прыйшлі, нам нешта дыктуюць. Абсалютна неважна, хто прыйшоў і што дыктуе, важна захаваць энергію гэтага адзінства. Вось так сітуацыя выглядае. Я проста ў Фейсбуку начытаўся вот этих наездаў адных на адных. Летом мы выпрацавалі, вот вся эта маса народу выпрацавала сабе імя. Яна назвалася «Беларусы». Прыйшоў ОМОН, і беларусы сталі разбягацца. Мы все беларусы. І ў нас ёсць тыя, хто хочуць, каб мы такімі не былі, каб мы не адчувалі сябе разам, што мы народ, што беларусы это, ну, што казаць, калі жыве Беларусь купалаўская, гэта выкрыкивал лозунги. Ну, абсурдысцкая сітуацыя цалкам, тым не менш. Вот. Але атрымліваецца такое вось гэта адзінства было вельмі, ну, я не ведаю, слабое ці яшчэ просто маладое, што нейкімі закідамі, вот так вот спецслужбы, там ціхары, ці вот яшчэ хто здолелі вось гэта адзінства, ну, яшчэ не разбурыць, можа быць, а можа ўжо і разбурыць, але расколіны зрабіць. Вот толькі вот это вот ціхары спецслужбы і ўлады там... Яно не маладое, яно на памяці цяперашніх пакаленняў упершыню. Вот это пачуццё. Можа быць, штосьці мы адчувалі ў пачатку там 90-х, канцы 80-х, калі выходзілі на плошчу. Пасля гэта на вельмі меншую колькасць людзей адчувалася там у 6-м годзе намётавы гарадок, 10-м годзе на выбары. Зараз зноў прыйшло новае пакаленне, новая хваля, і вот это ўжо хваля, яна это адчула ўпершыню. І зараз маса народу, я думаю, думае над тым, як вот это захаваць, зберагчы, трансфармаваць эту энергію ў штосьці пазітыўнае, стваральнае, карыснае для Беларусі. Але, тым не менш, ці не рады і самі беларусы вот нейкім чынам знайсці, можа быць, вінаватых у тым, што не атрымалася хутка перамагчы, у тым, што вот так доўга гэта ўсё цягнецца, у тым, што не хапіла сіл, можа быць, што, можа быць, страх дзесьці запанаваў, знайсці крайняга, устроіць спрэчку, ну і как бы, а самому вот скінуць сябе гэты цяжар. Можа, не толькі там нейкіх вот спецслужбаў ці яшчэ каго варта ў гэтым вінаваціць. Ёсць і такія, безумоўна. Наколькі мы былі гатовыя да гэтага адзінства і да яго захавання? Мы хто? Вот, ну, пытанне. Такая агульны беларус, глыбінны беларускі народ, які выйшаў на... Ясна, што ён не гатовы, ён нават не ведаў, з кім ён сутыкнецца. Ён упершыню пабачыў не толькі сам сябе ў люстэрку і ўзрадаваўся, ён пабачыў, хто яму супрацьстаіць. Ён пабачыў, што эта сіла, якая ні перад чым не спыніцца, будзе і страляць, і ладзіць всякія гнюснасці. Ну, тыя, хто старэйшы, яны ведалі, што гэты рэжым, ён такі па сутнасці і будаваўся. Ён такі і ёсць. Вось. А для людзей это каласальны досвед. Пабачыць, з кім ён мае справу. З тых жа стрымаў вельмі шмат людзей такога сталага веку казалі, што да, мы вот, я галасаваў у 94-м за яго. Больш ужо ніколі не галасаў у 94-м. Ну, я такі ж вясковы хлопец, калхознік. Ён мяне зразумее, я яго зразумею. Ну, быў такі прасцецкі падыход, але это не падыход з пазіцыі «я прадстаўнік беларускага народа». Это падыход чалавека аднога самога па сабе атамізаванага. Вось. А зараз ён ужо глянуў на гэта па-іншаму. Ён пабачыў, хто каму супрацьстаіць. Хто з кім змагаецца і навошта.
можа быць непрыемныя такія рэчы, ну хтосьці так скажа, я так можа быць і не лічу, але хацелася б, каб вы пераканалі ў іншым. А можа вот такі вось стан, гэта і ёсць такі сапраўдны беларус, вот беларуская душа вот у гэтым, у такіх вот там паспрачацца, там некая сварку устроіць, вот такое. Ну, я думаю, что это ва ўсіх было. І ў палякаў гэта было, і ў літоўцаў, і ва ўкраінцаў. Это ні ў якім разе не стан беларусаў, а просто дурняў хапае ва ўсіх нацыях. І не трэба з беларусаў рабіць такіх ідэальных. Перасыпаюцца і сярод іх таксама людзі недалёкія, людзі не здольныя аналізаваць, людзі, самае галоўнае, якія не вычуваюць адказнасці за то, што яны кажуць, ці не прынясе гэта шкоды. Павінна быць адказнасць. Вот я думаю, што вот это паўставанне народа і яго празрэнне, калі ён убачыў сам сябе, ну, это пачуццё недзе вельмі блізкае з адказнасцю. І з гэтых соцень тысяч на маршах выйдзе вельмі шмат абсалютна пазітыўных, адказных людзей. Ну, хтосьці не выйдзе, але заўсёды, канешне, не бывае так, што вот усе яны толькі такія, там, адказныя, пазітыўныя, розныя бываюць, але у гэтай сітуацыі, вот што рабіць? Вот вы выйсце бачыце? Ну, якое рабі, што робіш, і што мусіш рабіць, і што праз усё жыццё сваё робіш, што і рабі. Мне здаецца, тут трэба проста усвядоміць нам, вот, хто адчуў гэта адзінства, усвядоміць місію сваю. Я вот думаў, калі быў на пахаванні Каліноўскага, у нас часта кажуць зараз, трэба пазбыцца страху, а я ўжо не баюся, тра-та-та-та. Я вот думаю, колькі я не чытаў пра каліноўцаў, вот этой тэмы там не было. Пазбавіцца страху, там я не баюся. На такім масавым узроўні, каб яна адчувалася, гэтая тэма, я разумею, што катавалі і тады ж катавалі. Садзілі ў турмы, і тады ж садзілі ў турмы. Абсалютна сітуацыя тая самая. Мурав'ёўшчына чыстай вады. Вось. І яны адчувалі місію. І вот калі гэты беларус, які выйшаў і бачыў, што ён частка народу, разумны адчуе місію. І толькі місія можа выштурхнуць гэты страх і заняць яго месца. Я працаваць прыйшоў, не баяцца. Я прыйшоў рабіць сваю справу. Вось і ўсё. Я адчуваю сэрцам, душой, розумам, сваім усім асяроддзям чалавечым. Я адчуваю, што я павінен рабіць вот эту справу. Я прыйшоў рабіць. А пра які страх можа весціся гаворка? Толькі калі гэта месца не занятае, яго займае страх. Калі яно пустое, яго займае страх. Але калі ўжо прыйшло усведамленне місіі, вызваліць сваю зямлю, наладзіць тут нармальнае жыццё. Чаму мы не жывем, як все чалавечыя краіны нармальныя? Чаму мы все под эту Россию подстроиваемся, под эти аўтазакі? Колькі ўжо это можна? Ну. Але адчуць місію, гэта ўсё ж такі, ну, такое вялікая праца, вялікая адказнасць, і, можа быць, шмат хто не задумываецца, што нейкае ёсць слова місія. Людзі выйшлі, таму што іх падманулі. Людзі выйшлі, таму што, ну, надакучыла. Вот выказаліся, а тут зараз размова пра місію. Это ўжо, як мне падаецца, іншы ўзровень разумення сітуацыі, сябе ў гэтай сітуацыі, адказнасці. Правильно. І гэта як? Это персаналізацыя вот этого адзінства. Чалавек адчуў сябе часткай народа, і ён бачыць місію гэтага народа вызваліць краіну ад гвалту, хлусні і глупства. Вось. Гэта як са свабодай. На чорта мне ваша свабода. Так, а ты хто? Хто? Ну, я вот чалавек. А
калі ён разумее, што ён беларус, і беларусу патрэбная свабода, ён разумее ўжо, якая трэба свабода. І што такое свабода? Вельмі шмат людзей гэтым летам пазнаёміліся з гэтым паняткам свабоды. Бо яны сябе адчувалі абсалютна свабоднымі. Яны не разумелі, а чаму мы так жывем? Чаму ў нас это дзікая бюракратыя, карупцыя, это чынавенства паўсюль кожнай дзірцы сядзіць? Ці ты войскі, спецназы, ОМОНы, турмы гэты. Вот это ёсць супрацьлегласць свабоды. Значит, это не павінна быць. Але ўсё ж таки, от, да, адчулі свабоду, і я бачыў, колькі людзей вот радаваліся магчымасці выйти, вот колькі было крэатыву з тымі ж самымі плакатамі, так весь свет здзіўляўся гумарыстычнасці беларусаў і гэтак далей. Але потым вот гэтыя суды, пераследы, пад 40 000, калі не болей ужо, якія прайшлі праз Акрэсціна, там Мозыр, там і ўсё астатнія турмы, збітыя, забітыя. Тут вот, можа, знаешь, подумаюць, сядуць беларусы і скажуць, да, мы, конечно, за адзінства. Вот. Але, можа быць, ну і тую свабоду, тут ўсё ж таки такая сітуацыя, што невядома, вот трэба і пра сябе падумаць, і пра сям'ю. А гэта плата. Это плата за свабоду. Нідзе свабода не давалася просто так. Таму што, разумееш, ну вот у беларусаў у гісторыі, ў прынцыпе, вялікі досвед змагання за свабоду, вялізны досвед. Чыста для параўнання, скажем, у рускага народа такого досведу няма. Мы можам назваць і паўстанні свае, і войны тыя сярэднявечныя, што заўгодна, дзе менавіта адстойвалася свая свабода. А нам навязваецца лад чыста вот маскоўскі, расійскі, дзе все, што змаганне за свабоду сходу, што ты прыгадаеш. Прыгадаеш там Сценьку Разіна, бунт бязлітасны, бессэнсоўны, Ямельку Пугачова, бунт бязлітасны, бессэнсоўны. Ну, можа быць, яшчэ дзекабрыстаў. Все. Все. У генетычнай памяці вот гэтага змагання за свабоду няма. А нас увесь час хочуць паставіць у кантэкст менавіта Расіі, дзе ў генетычнай памяці это няма. У нас это ёсць. У гэтым наша побач з Расіяй адметнасць, унікальнасць. Але ўсё гэтае змаганне, пра якое вы кажаце, яно было тады, даўно. Ну, вот апошняе змаганне, у прынцыпе, вот, ну, нацыянальнае, якое можна сказаць, гэта, ну, хто? БНР, слуцкі збройны чын. Далей уже как бы вот такого нацыянальнага не было. Потым мы... А падчас вайны беларуская школа. Былі калабаранты, безумоўна. А што я не пайду, калі я пекар хлеб печы на сваё працоўнае месца? Немцы прыйшлі, хоць кітайцы, хоць хто. Людзі прыйдуць, ім есці трэба. Я не маю на ўвазе тых, хто забіваў людзей. Это іншая справа, это кожны канкрэтны выпадак, канкрэтнае злачынства. Але народ это мусіць тут жыць, яму в зямлю зарыцца просто. А нам такую дуваюць, што ён там в школе працаваў беларускую мову, выкладаў яго за это, конечно, доблесныя партызаны справядліва забілі. Все ставіцца з ног на галаву. Ну, дзеці мусяць вучыцца, правильно? Але я больш да бліжэйшых часоў меў на ўвазе, калі незалежнасць у адрозненні ад, скажем, ад краінаў Балтыі, беларусы не, ну, скажем так, не дамагліся, не адваявалі, не адбілі, ну, а атрымалі. І потым вот неяк не было вот гэтага. Зараз нам трэба пакутаваць і нейкім чынам, ну, я не ведаю, таким
праз гвалт нейкі і незалежнасць этую абараняць і свабоду здабываць. Таму што мы раней гэтага, ну вот я маю на ўвазе апошнія там 30 гадоў, да прыкладу, гэта вот все атрымалі і не змагаліся за гэта. Рэч у тым, што незалежнасць і свабода это в нашай сітуацыі тое самае. Это так, як для літоўцаў это было тое самае, это так, як для всіх суседзяў нашых было тое самае, для украінцаў это тое самае. Мы незалежныя ад гэтай расійскай матрыцы. Мы не гаворым пра нашу незалежнасць там ад фінаў. Правильно? Незалежнасць толькі ад Расіі. Вот пра ўсё, што ідзецца гаворка. І тады мы вяртаемся ў еўрапейскую цывілізацыю як свабодная краіна, свабодная нацыя. То есть мы яшчэ гэтую незалежнасць не здабылі атрымаць? Не, яшчэ до конца не здабылі, безумоўна. А у нас што за тэлевізор у нас, што у нас в падручніках школьных пішуць, якія у нас святы тут праводзяцца. Ясна, не здабылі. Хто у нас помнікі стаяць на вуліцах. Это все людзі прышлыя і людзі, якія змагаліся са свабодай у свой час. То есть атрымліваецца, ўсе нашыя словы зараз вот пра незалежную суверэнную Беларусь, пра тому, што мы тут самі ўсё тут вырашаем, яно не так? Нічого мы тут не вырашаем. У нас улада, хоць і журналісты незалежныя настойліва называюць беларускія ўлады, это не беларускія ўлады, это антыбеларускія ўлады. Давайте праўду казаць, і мы пабачым карціну, як яна ёсць у рэальнасці. Ясна, не, яшчэ наперадзе, я думаю, і не блізкі шлях. Але галоўнае, што мы бачым, што мы па ім ідзем. Раней нам здавалася, што мы стаім проста. У гэтым застоі, у гэтым 26 гадоў адно і тое ж. Bad news это штораніцы, там арыштавалі, там пасадзілі, там забілі, там гэта. Але мы, оказывается, ідзем. І мы, оказывается, нікуды не прапалі. Вот што гэтыя самыя галоўныя маршы паказалі. Зараз бы малюсенькую ін'екцыю ва гэта ўсё, беларускую мову, і ўсё. Працэс цалкам незваротны. І што ж замінае, ці хто замінае зрабіць этую ін'екцыю? Вот ясна, што ўлада замінае з усіх сілаў, як яна 26 гадоў змагалася з беларускай мовай, так яна і працягвае змагацца. Вось. Але тут ужо кожны павінен уключаць мазгі і арыентавацца, што ён хоча, і куды ён ідзе, і ў чым яго місія, як грамадзяніна сваёй роднай Беларусі. Атрымліваецца, абраны падчас жнівеньскіх гэтых і далей пратэстаў шлях самаарганізацыі і вот што мы самі вот вырашаем, што рабіць, як рабіць і дзе рабіць, гэта быў правільны шлях, па ім і трэба ісці. А тыя, хто зараз крычыць: давайте нам Ціхановскую, а то вот што она там дзе там засела, а мы тут не ведаем ужо, што рабіць, то вот как-то вот не вельмі правільны такі падыход. Мы ведаем, што рабіць, і мы робім, але прычым тут Ціхановская? Ціхановская – это сімвол. Гэта сцяг. Это... Але рабіць то будзем все адно мы самі. Гэты каласальны досвед вот этих дваровых чатаў, гэтых канцэртаў, чаму ўлада з такой асцервяненнем накінулася на это все? Музыкаў этих на 15 суток, Помидорова, классика, гения на 15 суток. Это ж ганьба на ўвесь свет. Таму што, зноў жа, генетычная памяць, абсалютна магдыбургская нацыя сярэднявечная, дзе нават цяперашнія аграгарадкі былі магдыбургскімі мястэчкамі, з ратушай, там, з кляштарамі, з архітэктурай. Ну, зараз там кароўнікі стаяць у аграгарадках. Але вот это самакіраванне
дзе-небудзь у Новай Баравой людзі просто адзін аднога ўбачылі, і яны гатовыя, беларусы ў прынцыпе гатовыя наладзіць тут ідэальную сістэму улады праз самакіраванне найперш. Аказваецца, ты патэнцыялішча сядзіць, ну мы хадзілі там на лесвічнай клетцы, не ведалі, хто насупраць жыве, а зараз мы ўсё ведаем. Мы ведаем таго, хто ў нас там сядзеў, хто не сядзеў. Мы ведаем, як у нас сцягі зрывалі, ездзілі амонаўцы. Мы это все побачили, але мы зразумелі, якая мы сілішча. Але тым не менш, я вярнуся да вот этого расколінак пытання. Я таксама гляжу за вот этими вот сачу спрэчкамі, якія часам узнікаюць там паміж старой апозіцыяй, там ці там яшчэ што-небудзь, там што паміж лідарамі, якія там пачынаюць коўдру там на сябе адзін другі цягнуць. Але ці не іх, вот ці не вельмі далёкія гэтыя іх разборкі, спрэчкі ад усяго астатняга вот беларускага народа, вот звычайнага, тых, хто адчуў сябе адзінай нацыяй, які жыве сам па сабе, спрабуе і зараз ладзіць нейкія там дваравыя сустрэчы, ужо нарэшце з суседзямі там па лесвічнай пляцоўцы вітаецца, якіх раней не ведаў, хоць і пражыў з імі там 5-10 гадоў разам, нешта робіць. Яны сваё робяць, ну а тыя там, ну вот там пасварылася там карач з нашай нівай, ну дык это іх праблемы, там нехта там нешта ляпнуў на Ціхановскую, ну хай сабе, затое там Стась Карпаў у абарону напісаў, да прыкладу. Ну і што? Як это стасуецца з усёй астатняй часткай беларусаў? Яны, гэтыя сваркі, вельмі далёкія, але яны вельмі крыкучыя. Яны вельмі гучныя. Яны асэнсаваную думку нейкую пазітыўную трэба, бывае, і 2 разы перачытаць, каб зразумець. А гэта ж, ну, як брэх такі. І там я да чаго? Я просто лічу, што трэба, каб усе ўспомнілі пра адказнасць. Ну, хто здольны это зрабіць? Адказнасць, асабліва, калі мы гаворым там пра гучныя імёны нейкай старой апозіцыі, новай апозіцыі. Адказнасць. Вы адказныя перад вот этими 100-тысячнымі маршамі і за іх. Адказныя, каб яны захавалі сваю энергію адзінства. А пасварыцца, ну, не выходзь у публічную прастору, ідзі дзе-небудзь пасварыся, калі так распірае. Я не ведаю тут, якія могуць быць амбіцыі. Зараз вот так вот вся ранейшая схема там апозіцыі, улады, яна так вот як змазалася просто, як пензаль узяў і змазаў. Просто нават цікава назіраць, як недзе прыходзіць нейкая энергія кудысьці, дзесьці яна сыходзіць. І у гэтай сітуацыі амбіцыі, он прыйшоў, быў вялікі пікет каля Міністэрства аховы здароўя. Прыйшоў Губарэвіч з мегафонам. Ну вот дзеянне. І людзі сталі выказвацца, і все чуць. Так? Ён это все правёў, адмадэраваў, мабілізаваў. Я разумею, што ён таксама, як палітык, зарабляе ачкі. Але это прыгожа выглядала. Это на поўным пазітыве, там, вот які, давайте гаварыць пра праблемы, што вы хацелі спытаць у міністра. Ну, звычайна, не чуваць, што там проста людзі сабраліся і пастаялі. А тут прыйшоў з мегафонам, даваў людзям слова, людзі выказваліся, абмяркоўвалі. Калі мы закранулі вось гэтых людзей, якія сварацца найперш, ну, скажем так, якія ўсё ж такі вядомыя, і вот яны зараз там пачынаюць нешта гучныя такія сваркі, як вы кажаце, устраиваць. Ўсё ж такі гэтыя людзі разумныя. І яны ж павінны разумець, што вот робячы такія сваркі, выносячы іх у публічную прастору, яны тым самым працуюць на, як вы напісалі, тэрор і этнацыд
з аднаго боку, з другого боку вось сапраўды паглыбляючы гэтыя расколінкі. Не разумеюць, ці вот как бы думаюць, а вот так і трэба. Я думаю, просто жывуць па старых схемах. Чаго хацелі людзі, выйшаўшы на марш? Яны хацелі пагаварыць. А пагаварыць? Ну, выйдзеце ты да мяне не з аўтаматам і ў гэтых страшных балаклавах. Давайте сядзем, пагаворым. Ну, мы ж адзін народ, ну, ё-маё. І калі-небудзь яно да такога дойдзе, да якога-небудзь, можа, круглага стала ці чагосьці такога. Ну, можа, не з Лукашэнкам, бо я сумняюся, што ён перамоваздатны. Вось, ён, каб з кімсьці на роўных і з аргументамі, это малаверагодна. Але там ёсць всякія людзі. Калі-небудзь прыйдзе, у іх сітуацыя ў тупіка, яна прыйдзе. Бо і Лукашенко не вечны, урэшце. А вот той жа Пазняк, якога дагэтуль многія людзі паважаюць, каб не стаяў там, як гатычная скала. Вот, все хвалі плешчуць, это все там газпромаўскія там верховоды, там, ну, что-нибудь такое. Навошта? Кому это что? Кому это дадало там жадання, энергіі? Людзі толькі прыйшлі, выйшлі, сябе пабачылі. Многім спадабаўся Бабарыка. Ну, я яго ведаю, што ён перакананы, што ніякі не агент, не ФСБ і не маскоўскі, менскі дзядзька абсалютна. Ну, ёсць уже трэцяя версія, што ён агент адміністрацыі Лукашенко. Ну, вот агент, шмагент. Давайте паговорым пра, як нам захаваць адзінства, і давайте падспрыяем этому захаванню адзінства. То есть дыялог патрэбны зараз. Давайте скажем что-небудзь, каб на нас паглядзелі людзі і сказалі, да, это разумна гавораць рэчы. Не то, што всіх трэба тут раз, ФСБ за кожным кусцікам сядзіць. Ну, сядзіце ФСБ пад кожным кусцікам, але чаму я павінен гэта абмяркоўваць? Мяне цікавяць людзі, народ, свой народ найперш. Але перш чым пачаць гэты дыялог, можа, трэба неяк народу беларускаму цыкнуць на вот гэтых вот распачынальнікаў сварак і стваральнікам расколінак, што сціхніце вы там. На адзінства трэба працаваць. А і цыкаюць многія. Цыкаюць. Але з іншага боку, ну, калі не хоча зразумець чалавек, з табою ўвайсці ў дыскусію, там, абмен думкамі. Гэта ўсё ад такой, ну, у каго ад нявыхаванасці, у каго ад нейкай зацятасці, нежаданне. Вот просто нам зараз страшна важныя рэчы вот з досведу нацысцкай Нямецчыны, пра што пісала Ганна Арэнд, напрыклад. Пастаў сябе на маё месца. Яна ж піша, што тыя ж нацысты, якія там сотні людзей забілі, яны аказаліся ў побыце з звычайнымі людзьмі. Просто выключается критичное мысленне. Ну, вот я закранул прыклад Пазняка. Я не помню ни разу, каб Пазняк сказал про якую-нибудь свою помылку. И он безгрэшны. И, дарэчы, на другім баку такі самы безгрэшны. Ніколі не прызнаў ніводнай сваёй помылкі. Хоць лепіць іх адну на адной, дык гэта ж яшчэ і злы, нялюдскі, чалавека-ненавісніцкі. Выйшаў, сказаў, што Бондаренко быў п'яны. Выйдзе, скажы, што вот па дакументах, прабачце, нагаварыў на чалавека. Не быў ён п'яны. Не, это трэба доктара і журналістку пасадзіць у турму на там, нармальныя тэрміны замест прызнання сваёй памылкі. Просто ўсім трэба браць прыклад з людзей, з гэтых шчаслівых на
летних маршаў і імкнуцца да нейкага сонца, а не да пекла. Пасля гэтага працэсу застрашвання тэрору і этнацыду, як вы кажаце, людзі асмеляцца яшчэ раз вот выйсці на вот гэтыя маршы адзінства, на гэтыя вот, а пагаварыць, каб вот 200, 300, 500 тысяч сабралася, вот адчуць подых свабоды. Я дакладна ведаю, што ўлада рыхтуецца да вельмі вялікай крыві. Прыцягваючы войскі, мяне знаёмы хлопчык служыць, дык ён кажа, што там ідзе накрутка такая, што у тэрміновікаў, у гэтых дзяцей, што і там аўтаматы, ідзі страляй. Вот яны рыхтуюцца. Я не разумею, не ведаю жаданняў галоўнага іхнага, ну, але калі чалавек заяўляе, што я сыйду з пасады толькі калі мяне заб'юць, то это значыць, што не спыніцца ні перад чым. Абсалютна. Вот это я ведаю. Ці выйдуць людзі, ну, паглядзім 25 сакавіка, паглядзім далей. Галоўнае, што людзі здабылі пэўны досвед вот такога выхаду. І калі б заўтра нехта ў гэтай краіне лопнуў ад злосці, то людзі бы затапілі все плошчы, вуліцы, і, як той казаў, з краіне бы скончылася шампанскае. Это 100%. Это было б такое шчасце, як у габрэяў дзень смерці цара Ірада. Это нацыянальнае свята. Бываюць і такія святы. І вот беларусы чакаюць такое свята. Ну што ж, а ўлада таксама рыхтуецца да народнага адзінства, на вот свята вырашылі. Да дня вашага народзіна прымеркаваць адмыслова на 17 верасня. Можа так і назваць дзень нараджэння Дубаўца. Дарэчы, годная ідэя. Свята дзень нараджэння Дубаўца 17 верасня. Агульнанацыянальнае свята. Пазітыўнае, вясёлае, радасная. Дзякуй вялікі. Ну што ж, на гэтай пазітыўнай ноце і завершым, таму захоўвайце адзінства нацыі, не губляйце сувязі, якія вы здабылі са сваімі суседзямі, не суседзямі, проста беларусамі, таму што беларус беларусу беларус. Дзякуй вялікі. Сергей Дубавец, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.